зорки, а у сярэдняй, як песні гаворкі. Гляне малодшай стан тапалінка, вочы як зоркі і ў гэтай дзяўчынкі. Як заспяваюць сёстры ў садочку, быццам са срэбра звоняць званочкі. А калі пойдзе каторая ў танец, наш каля ножкі прытопне і стане. Ой, не кажыце вы, добрыя людзі, хлопцава сэрца тугі не пазбудзе. Маці гаворыць: жаніся, мой сыне, зоркай ніколі нідзе не загінеш. Зоркаю ночы адтуль з праменнем, пухам з ёй стане, нават каменне. Пэўна ж, каторая сэрцу больш міла. Маці для сына так гаварыла. Мамочка, мама, прыгожая на ўсе, сам я не знаю, з якой я жаніўся. Выберы тую, любы мой сыне, будзеш то лепшай з гаспадыняй, што не затопча здабытак твой ботам, а павялічыць сваёй работай. Эта задача нелегкая, дужа. Гляну, погляну, ровное оружие. Дам табе раду. Маці гаворыць: Гэту задачу вырашыш скора. Прыйдзеш да іх ты ў хату выпадкам, будуць частунак ладзіць дзяўчаткі. Перапрасі іх: прабачце, суседкі, мне не патрэбна ніякіх наедкаў. Бульбы хацеў бы я гатаванай, набіраць жа з вамі я стану. Тут, каб хутчэй зрыхтаваць тую страву, возьмуцца разам яны ўсе за справу. Ты наглядай, як у тыя хвіліны будуць на бульбе зразаць шалупіны. Сын і зрабіў так, як радзіла маці. Быў на частунку у гэтай ён хаце. Маці ў сына пасля і пытае: Раскажы мне, як робіць якая? Большая кроить, як лусты от хлеба. Нават здаецца болей, чым трэба. Што на сярэдню, дзе зарэжа, дзе кіне, так і кладзе на палову з лушпіня. Меншая быццам і стужачкі рэжа. Бульба яе, як яечка для ежы. Вось, кажа маці: табе і гаспадыня, сватайся смела да меншай, мой сыне.